хоніках выратавальнікі лівідавалі пажар на тэрыторыі лязгасса паведамленні пра тое што спрацавала сістэма маланка у будынку лязгасса поступила на пярэдадні а палове пятой гадзіны раніцы калі да месца выкліку прыбылі падраздзяленне Мэнез гаррэу стужачны транспартёр для падачи лесаматэрыялу у цех пажар локалізаваны і ліквідаваны выратавальнікамі у выніку агнём знішчана 30 пагонных метраў транспартёра пашкоджаны штабель кругла лесу на ўсёй плошчы. Пацярпелых няма, Прычына пажару высвятляецца. Адна з магчымых версій падпал.